бачу Бога кожний день. Місійний касцёл. Пасланнікі Христа у свеце. Хвала Христу, вітаю вас, шановні наші радіослухачі і глядачі нашого YouTube-канала. Вітаю вас у нашій такої вже давно, яка не виходила програмі «Місійний касцёл». І сьогодні у нас, ведаеце, вона адрознівається від попередніх випусків. Не буде за кадром так мільгаць Африка, ці такі інші краєвіди інших материків і країнаў. Будзе ось банер Радіо Марія, але ад гэта ніяким чином не паўплывае на цікавую размову, тільки спадзяюся на якасць гука. У нашій студії, тут у Мінську Радіо Марійній студії, сьогодні присутнічає салезіянин, брат Марк Найдзіч. Хвала Христу. Хвала навіки. Так, діякон Марк, все. Дякую. Так, брат уже все, не казать, добре. Діякон Марк. Сёння мы так павандруем нават не ў одну краіну, у некалькі і так зачэпім шмат тэмаў, так? Так правильно, так анансую то, што нас чакае. Хочу толькі нагадаць нашим слухачам, што гэта прамы эфір. Вось можна тэлефанаваць, задаваць свае пытанні, усе перададзім. Вось, ну і распачнем. Так, діякон Марк, давайте спачатку распавядзіце трошачкі пра сябе, адкуль вы і якім чынам увогуле вось вас так матляе па свету і куды заносіць і чаму? Вялікі дзякуй за запрашэнне. З радасцю раскажу трошку пра сябе. Завуць мяне Марк Найдзіч, я паходжу за Смаргоні. Вось гэта Гродненская вобласць, Гродненская дыяцэзія. Маю 29 год, я салезіянин, і якраз такі вот пра што пойдзе гаворка хіба, это пра мой такі вот вопыт маёй фармацыі, які быў вельмі розны, багацце якое атрымаў, якім хочацца падзяліцца. Вось чаму салезіяне? Так, не толькі таму, што там у нас працуюць салезіяне, так, увогуле, можа, на пачатку мне не хацелася ісці да салезіян, так, і, скажем, шуканне паклікання як такога. Так, салезіяне зараз пакрыўдзіліся. Не пакрыўдзіцца, яны пра гэта ведаюць, вось. Але чаму так ўсё, скажем, склалася, і чаму такі выбар? Скажем, на пачатку свайго паклікання, так, я зразумеў такую вельмі важную рэч, якая мяне так перавярнула ўнутрана і узварушыла, і ўвогуле дала нейкі поўны такі сэнс, новы сэнс. І я зразумеў, што не трэба шукаць сваё пакліканне, так, а трэба шукаць таго, хто кліча. І гэта, конечно, такое разуменне, і разуменне таго, што гэта праўда, што гэта вось так, трэба шукаць Хрыста і ягоны голас, бо пакліканне не валяецца дзесьці, і мы не выбіраем то, што нам толькі падабаецца, але гэта шуканне ягонай волі, так. І вот прыслухоўваючыся, так, молячыся, сустракаючыся з добрымі людзьмі, якіх Бог пасылаў, так, якіх я не шукаў, так склалася, што Бог такі хацеў, каб я быў салезіянінам. Ось. І я адказаў яму так, з такім скрыпучым голасам, вельмі несмелым. І Бог гэта так пакіраваў, што вот цяпер знаходжуся, скажем, у такім вельмі добрым, сардэчным такім супакоі, так, які супакой сэрца, які я цяпер атрымаў, які ніхто не можа мне адарваць альбо забраць, так. І гэта, конечно, вельмі рэч, якая мне дае пэўную сапраўды такую упэўненасць і дзесьці такую, скажем, радасць з таго, з кім я з'яўляюся і дзеля чаго я тут, вось. Ну, вы такі, ведаеце, вельмі паслухмяны Божы дзіцёнак, як я зразумела. І так вы адказвалі практычна на ўсё, так, на ўсе прапановы. Інакш, як патлумачыць, што вось не ў Беларусі ваше служэнне, а збольшага праходзіла, так? З чаго пачыналі? Адкуль? З чаго пачыналі і чаму так? Таму што, як салезіяне, мы тут не маем пакуль што, скажем, сваю фармацыю, бо нас вельмі мала, і нас заўсёды высылаюць кудысьці, так, за мяжу. Першапачаткова гэта была і Расія, так, у Акцябрьскім быў навіцыят, кагосьці паслаць у Польшу. Вось, а мяне адправілі на пачатку у Славакію, дзе я пражыў амаль што 6 гадоў. І ў Славакіі такі, скажем, такая традыцыя салезіяну, так, гэта не толькі вучыцца, так, бо я згодны з тым, што Бог нас вучыць не праз кнігі, а праз канкрэтны вопыт. Так, праз канкрэтныя сустрэчы з людзьмі, так, праз канкрэтны нейкі такі, скажем, шлях, які мы праходзім. Бог нас вучыць, калі мы крочым, так. Вось, і таму там, у Славакіі, не толькі там, мы маем такі вопыт, скажем, не толькі фармацыі такой семінарыйнай, так, дзе мы толькі там зубрым філасофію ці тэалогію, альбо нейкія сацыяльныя, альбо педагагічныя навукі. Мовы.
Так, мовы таксама вось. Адзначым. Але мы маем служэнне канкрэтна вось. І першае служэнне, скажем, першая паслухмянасць, як некаторыя кажуць, я атрымаў это было такое служэнне з цыганскай моладдзю. Так, незвычайнае служэнне для мяне гэта было ўвогуле штосьці новае, маладога хлопца, які прыехаў з гродніцкай дыяцэзіі такой вось прамоленай і традыцыйнай. Вось, і гэта было ў Кошыцах, там мне быў прынавіцат, я займаўся там цэлы год з этой моладдзю. Дзе гэта было? У Кошыцах у горадзе ёсць такі вот мікрараёнчык, так, это раён, які быў пабудаваны яшчэ ў савецкія часы, і ён быў для эліты гэтага горада. Так? Там павінны былі быць найлепшыя, скажем так, найлепшыя ваенныя, найлепшыя лекары, ну, эліта горада вось, у гэтыя часы. І сказалі, паселім туды некалькі сямей цыганскіх. Вось. І што здарылася? Так што падчас гэтых гадоў, пасля гэтых дзесяцігоддзяў, вось, якраз такі гэта эліта ўся з'ехала, так, і цыгане у пэўным сэнсе захапілі гэты раён, так, і цяпер іх там жыве каля 5, ну, чортачка 10 тысяч, ніхто нават не ведае колькі, так, это вельмі вялікі мікрараён. І што я там рабіў? Пытанне. Не, пачакайце, давайте яшчэ трошкі апішам увогуле, вы мне распавялі, так, умовы. Умовы, якіх так. яны там жывуць, это не проста мікрараён, так? Так, гэта не проста мікрараён, гэта мікрараён вельмі і складаны, і ўвогуле, калі нават слухачы хочуць паглядзець, можаце напісаць Кошыца, Славакія, Лунік 9. Вось. Там ёсць і фотаздымкі, і нават па-расійску знойдзеце нейкія артыкулы пра гэты раён. Яны жывуць у вельмі складаных абставінах. Чаму? Таму што быў свет, яго ўжо няма, бо яны не плацяць за свет. Так? Было таксама там і атапленне яго няма, таксама за яго не плацяць. Так? Вокны там проста няма. Там разводзяць проста нават касцёр у гэтых кватэрах. Так? Гэта вельмі складаныя абставіны, я б сказаў. Так? Вельмі шмат дзяцей, які недагледжаныя. Так? Гэта проста такі, вот, понимаете, гэта такое вот гняздо, у якім так шмат людзей, што ну, на гэта глядзець проста, так, нават складана і нават страшна, в пэўным сэнсе, так, не толькі глядзець, а зайсці туды. Вось. І мы, салезяне... Пачакайце, злачыннасць таксама, напэўна, так? Конечно, ёсць, так. Конечно, ёсць, это дзесьці у цыганскай, скажем, такой не культуры, кажу, так, але ёсць розныя цыгане, як мы ведаем там. Вось, ты, якія там, конечно, дзеці тым, што недагледжаныя, так, і часу ёсць, яго хапае свабоднага. Вось, ну, і робяць розныя рэчы, так, пачынаючы ад крадзежы, скончваючы не ведаю там чым, так. Вось, але да нас адносяцца ўжо добра, бо на пачатку так не было. На пачатку так не было, яны нас не прымалі салезян, бо зразумела, хто такія, хочуць нас тут захапіць, змяніць і так далей. І вы яшчэ сказалі, што гэта цалкам не каталіцкі асяродак, гэта так? Не каталіцкі асяродак, так. Не хрысціянскі нават, так? Нават не хрысціянскі, так. Тое, што робім мы, несём Хрыста. Так, гэта наша такая місія, якраз такі, я б сказаў, несці святло туды, дзе цемра, так, дзе недахоп, вось. І таму ідём у такія месцы, так, дзе, можа, не ўсім хочацца, вось, але у гэтым пэўны сэнс ёсць, вось. І што салезіяне там маюць школу? Так, салезіяне туды прыйшлі, якраз такі і пабудавалі менавіта там. Так, гэта само, гэта ўжо вельмі цікавае. Так, пабудавалі менавіта там супольнасць. Там жыве цяпер 5 братоў, там і сёстры салезіянкі, ёсць місійныя валанцёры, якія там служаць і дапамагаюць. У нас ёсць там свая каплічка, такі касцёлік, які мае назву «Уваскрашэнне Хрыста», таму што якраз такі даць людзям гэту надзею, так, на новае жыццё. І мы там маем араторый, спортзал і школа пачатковая. Так. Вось. І гэтым, скажам, салезяне займаюцца. Я хадзіў менавіта туды гэты год у гэтай араторый, дзе я вёў 2 групкі такіх вот маленькіх гэтых хлопцаў, так, якія вельмі непаслухмяныя, з якімі было вельмі складана. Вось, але які мае вельмі вялікі сэнс. Так, это адукацыя не толькі проста чалавечая, але хрысціянская нават. Вось адразу у мяне пытанне, як яны трапляюць туды, араторыям, якім чынам? Гэта больш такія заможныя сем'і, хочуць, каб лепшай, там, не ведаю, будучыні для сваіх дзяцей ці не абавязкова? Не, гэта вельмі, асяроддзе вельмі адкрытае. Так, туды прыходзіць той, хто хоча, так, прыходзіць. Шматлікія дзеці прыходзяць толькі таму, што мы там гуляем штосьці, так, арганізоўваюцца нейкія гульні. Цікава, да? Так, ну, гэта, конечно, там і турнайнікі, так, ёсць і футбольныя, і нейкія выезды ёсць, так, вось, і таму прыходзяць, таму што там сябры ёсць, гэта прама ў іх там,
не трэба нікуды далёка хадзіць. Вось. Ну і таму там браты таксама робяць, скажем, такую, ну, тым, што яны знаходзяцца якраз такі там, яны іх бачаць, яны з імі размаўляюць, яны іх заклікаюць, яны ходзяць па сем'ях, браты, так, якія жывуць там. Вось. Таму там яны вельмі вядомыя. Так. І гэта не прэстыж, там не бяруць толькі некаторых. Так. Прыходзіць толькі той, хто хочуць, бо гэта, скажем, адкрыта для ўсіх. Вось. Можа, такой цікавай рэчы, вот нават то, што папа Францішак цяпер прыедзе ў Славакію, так, ён сказаў на пачатку свайго пантыфікату: вы выбралі папу з канца свету. Так. І мяне сапраўды цікавіць, і вельмі рады тое, што папа той, які з канца свету, шукае гэтае вот, так, скажем, такое асяроддзе, дзе Хрыста можа няма, альбо вельмі занядбаны. І ён менавіта ў Славакію прыедзе туды. Так, він не шукає велику катедру, так, яка може бути упригожена там. У гэты горад, так? Так, але якраз таки едзе туды, і то едзе до нашай супольнасці, да салезіянаў у Кошыцы, вось да гэтых цыган. Так. І гэта мяне сапраўды, можа, дзесьці здзіўляе, так, ягоны такі падыход, ягоная адкрытасць ідзе за межы, так, нейкай такой традыцыі, і нясе сапраўды такую радасць і проста нават надзею гэтым людзям, якія могуць нават усё не разумець, так, але пэўную радасць ім прынясе гэта 100%. Бо гэта будзе вялікая такая вот, ну, вялікае дзеянне, вялікая справа сапраўды. Упэўнены ў сваіх падапечных, не баіцеся за папу? Ну, это так у кантэксце за папу не баюся, ён будзе там вось не адзін, а браты там таксама дроба падрыхтуюцца, здаецца мне, вось. І вельмі цешыцца, то, што як ён якраз такі едзе туды, бо нясе сапраўдную надзею ў яны. Бо і пастаральнае, скажем, служэнне, якое там, яно вельмі складанае, так. Бо не заўсёды бачым плады, не заўсёды іх, бо дзеці растуць, не ўсе становяцца добрымі, трэба зняць такія ружовыя акуляры. Вось, і гэта вельмі маленькі працэнт, які навярнецца, які добра, скажем, атрымае добрую адукацыю і выбера добры шлях свой жыццёвы. Гэта, конечно, вельмі складанае, скажем, вельмі складаны кантэкст служэння, асабісты і незвычайны. Вось. Калі з гэтых усіх дзяцей які працэнт вось навярнецца і вы будзеце лічыць поспехам? Колькі? Ну, 1, 2, я сказаў бы 3. проста не працэнты, калі нават адзін чалавек. Адзін чалавек. Нават калі адзін чалавек збавіць сваю душу, так, ну, адзін які пэўны сэнс, кажу, жыцця і зробіць нейкі добры пастановы на жыццё, так, заснуе сваю добрую сям'ю, так, і захоча адукаваць сваіх дзяцей у, так, скажем, такім хрысціянскім кантэксце, это, конечно, будзе ўжо вялікая радасць, як па мне. Мы не можам казаць пра нейкія вялікія лічбы, так, як, ну, пісанне кажа, амаль што адзін, так, хаця бы гэты адзін, каб збавіўся. Вось, і гэта, конечно, намаганне будзе мець сваю вартасць перад Божымі вачыма. Так, шукаючы гэту такі, я б сказаў, можа, адзіную гэту авечку, так, заставіць 99, вот, ісці туды, так, знайсці той, хто страціўся. Вось. Ну, добра, давайте тады, можа быць, праз ваш вопыт мы даведаемся, чым канкрэтна займаюцца там салезіяне, вось у чым іх так праца складаецца, дзейнасць? Так, увогуле дзейнасць як салезіянаў гэта, я б назваў, так, гэта хрысціянская адукацыя. Так, гэта хрысціянская адукацыя, гэта праца з моладдзю перш усяго, так. Чаму? Таму што ксёндз Боску, калі вот ён быў вельмі добрага духоўнага кіраўніка Кафасу, які хадзіў у турму, вось. І Дон Боско пачаў хадзіць з ім і бачыў гэтых хлопцаў у турме. І зразумеў, што трэба, скажем, перайсці, да? То есть гэта, скажем, быць перад тым, як яны зробяць штосьці дрэннае, так, адукаваць іх, каб яны гэтага не зрабілі, так. Папераджальная сістэма, так называемая. Вось, і мы якраз такі цяпер у араторыях збіраем моладзь, каб не толькі каб не пасапсаваць яе, так, але каб накарміць яе чымсьці добрым, каб насыціць яе чымсьці добрым, каб яны сталі добрымі. Вось. І, ну, вось, і ў гэтым заключаецца наша такое служэнне, выхаваць, так, добрых грамадзянаў, так, і добрых хрысціянаў. Так. Это, конечно, такое вот, видите, такая мета, якая вельмі жыццёвая, так. Это не просто там пахадзіў араторый нядзельку і все, уже галочка стаіць. Это пэўны шлях, это праца над сабой, так, это жаданне змяніцца, это жаданне прымаць, вось. Ну і там, конечно, у араторыі, у нашых школах, якія ёсць за мяжой асабіста, бо тут у Беларусі пакуль за тым вельмі цяжка. У нас адукацыя вельмі, скажем, такая, ну і непростая, нават я б сказаў бы, так, вельмі такая, якая жадае ад іншых пэўных вынікаў, вось, і пэўнай такой працы, як я казаў, вось.
Ну, вось я вже пачула про футбол. Што так. вы яшчэ там арганізоўвалі, акрамя адукацыі? Я так разумею, трэба, Ну так, чтобы і цікава было, не там у нас толькі быў карысна. і тэатр, так, з моладдзю. Ну і з дзецьмі, канешне, вось гэта яны вельмі любяць. Там быў таксама свой музыкальная такая групка, тым, што сам раён называецца Лунік 9, вось, і гэта групка называлася L9. Вось. Таксама кажу, школа, нейкія турнамі праводзілі, мы з імі выходзілі, рабілі нейкія паходы, таксама выязджалі. Вось. Ну, ўсё тое, што вот проста мы можам для маладога чалавека, дзіцяці запрапанаваць, усё гэта мы проста рабілі. Вось. І прапановы былі вельмі шмат. І таксама удзельнікаў было шмат. Вось. Таму туды ніхто не хоча ісці. Так? Бо гэта месца складанае, цяжкое. Вось, ну, але і тым, што вот мы там ёсць, і ёсць гэтай прапановы, іх хапае, таму і дзеці таксама прыходзяць. Вось, і дзеці, і моладзь, і нават сем'і гэта вельмі цэняць. Ці можна чамусьці навучыцца ад вашых вот падапечных? Вось вы зразумела, чаму іх вучыце, так? Так. А наадварот, ці працуе гэта? Конечно, працуе. Так, чым можна навучыцца? Так, ад моладзі такой простай. Так. Гэта, знаеце, я б сказаў, перш усяго такой, вот, можа, дзіцячай наіўнасці. Так, это как по-біблійскі, можа, трошку будзе. Гэта не такое, ну, не простота, уся не такая вот глупства, так? Але гэта такое вот просто дзіцячае сэрца. Вот нават я вельмі часта і вельмі люблю гэта рабіць, прасіць дзяцей памаліцца за мяне. Так. Не дарослых там, так, якія вельмі такі ўжо складаныя. Як што трэба казаць. А дзіця гэта скажа так па-простаму, так, вот пану Богу, такі, ну, можа, 3 фразы нейкія, так, але якія кранаюць і мяне. І таму вось гэта можа, самае вялікае, так, чаму ад іх можна навучыцца. Так, вот гэтай прастаце, і не толькі перад Богам, але ўвогуле. Так, такая прастата, лёгкасць такое жыцця. Вось, гэта асабіста, так. Ці здаралася, што вы плакалі? Там ці ўвогуле? Там. Пакуль што мы ў Славакіі, я нагадаю, так, у цыганскім раёне. Ну, знаеце што, не плакаў, але такі вот адчай, можа быць, так прыходзіў. Таму што, чаму? Таму што вот вы, ведаеце, я там быў год, так гэта не шмат. Браты там проста ўжо 10 гадоў, так, 12 гадоў. А вы адзін беларус там? Я быў адзін беларус там, так. Усе астатныя славакі, альбо з Чэхіі былі таксама сабраты. Чаму адчай? Таму што вот вы працуеце, вы бачыце, 10 гадоў вы робіце на чымсьці, а плёнаў не бачна. Так, там адна сям'я мужика вот взяла шлюб, напрыклад, так, альбо прыходзяць яшчэ ўратаўры, астальныя такі былі, здаюцца. І вот гэта мне пытанне, чаму? Які мае сэнс, так? Я сабе адказаў гэта так, і падчас іншых служэнняў, якія мы будзем потом з вами размаўляць яшчэ, я гэта сабе, так скажем, высветліваю так. Вось в гэтым пісанні вот ёсць такая прыпавесць пра сеяцеля, які ідзе вот і сее. І кідае зерня, і здавалася, і здаецца, што гэты сеяцель сляпы. Так, ты не бачыш, куды кідаеш. Ну, і ў церня, і ў камень, і ў сухую зямлю. Так ніхто не робіць на полі. Там, дзе праарана. Так. Там, дзе добрая зямля. А ён кідае. Так. І ён не сляпы. Ну, гэта добра разумее, бо гэта Бог. І чаму пытанне? Так, ён гэта робіць. У мяне адзіны адказ, таму што вельмі шчодры. Таму што любіць. Дае кожнаму пасмакаваць, хоць трошкі яго любові. Так. Толькі ад мяне залежыць, як я гэта прымаю. Так. Бог хоча вайсці усюды. І чаму мы там? Чаму мы там? Не мае сэнс, так можа зямля цвёрдая. Гэта вот гэтых цыганскай моладзі. Так можа яна такая цярністая. Так яна можа і з камянямі. Але я бачу, што гэта Бог хоча. Так. Я гэта проста асабіста гэта бачу так. Ён хоча, каб мы там былі сведкамі. Даць пасмакаваць хоць трошку. Так, як я казаў, хоць можа адзін навернецца, гэта ўсё будзе наша перамога, да, ў пэўным сэнсе. І гэта, конечно, дае поўную надзею, вот таксама і радасць са служэння. Так, што Бог гэтага хоча. У гэтым ёсць сэнс. Бо ён сыпіць. Так, мы такое зерне, якое ён раскідавае. Вось, і ён проста нас кідануў туды. Вось, і мы там хочам быць таксама, скажем, слухаць ягоны голас і быць там. Другі такі момант, таксама Славакія і яшчэ служэнне ў турмах, так? Так. Наведвалі вы, распавядзіце, калі ласка, па-першае, чаму у вас недастаткова складаная вось гэта глеба была? Чаму менавіта туды? Чаму так склалася, бо я паехаў потом вывучаць філасофію на інстытуце святого там Фамы Аквінскага і таксама на медыцынай сацыяльнай працы, сацыяльную працу. Вось.
І у нас быў адзін святар, які хадзіў у турму. На той час гэта было ўжо 8 гадоў, як ён хадзіў. Турэмнае служэнне для малалетак. Хлопцы-малалеткі. Вось. Самі разумееце, якія это абставіны. Ён прыйшоў да нас у супольнасць маладых сабратоў. У нас было 12 чалавек і спытаўся: хто-небудзь хоча мне дапамагчы? І разумееце, што на такое служэнне ніхто вам не скажа: ты пойдзеш. Так, это трэба сказаць самому, памаліцца, надо просто спытацца вот сапраўды пана: ты хочаш, каб я туды пайшоў? Так. Бо просто прыходзіць не мае сэнсу. А несці любоў ім трэба, так, потым вялікі недахоп любові. Вось, я таксама памаліўся, я сказаў, я памалюсь трошку, паглядзім, што вот можа, да. І я чуў, што Бог, мне здаецца, кажа, што так. Так, ідзі. І нас было 2 чалавекі. Вось 12 маладых сабратоў салезянаў, хто сказаў так. Вось, і ён нас дваіх забраў. Я, шчыра кажучы, мы вельмі такія скептычны погляд на гэта, бо ці ўвогуле туды магу зайсці. Я беларус, я знаходжуся ў Славакіі, мне трэба асабісты дазвол, так, я проста грамадзянін іншай краіны, а выходзіць у турму гэта спецыяльны проста, скажам, такое падраздзяленне, так, якое не можа кожны ўвайсці. Ну, але ўсё ж такі гэты святар неяк проста меў добрыя адносіны, міністр унутра славацкі даў мне такое асабістае дазвол, ось такую картачку, якую аднаўлялі кожны год. Я быў там 3 гады. Так, 3 гады наведаў гэтых маладых хлопцаў, вось, якія апынуліся ў турме. Наколькі цяжкія там злачынствы? Малалетак злачынствы ўсе. Так, бо для малалетак у Славакіі адзіная турма, гэта там. Так, гэта недалёка Жыліны, от дзе я жыў 3 гады. Увогуле там было больш за 500 турэмшчыкаў. Так. З гэтага больш-менш было 200 малалетак, і 300 гэта былі лёгкія злачынствы старэйшых мужчын, ад 18 до 75. Вось. І гэта былі лёгкія там за элементы, так, хтосьці збіў чалавека, так, вось такія вот. Але малалеткі былі ўсе. Так, і злачынцы даволі такі, ну, вядомыя нават. Вельмі шмат гісторый, пра якіх там можна распавесці. Так, напрыклад, там быў адзін хлопец, які, гэта гісторыя была вельмі вядомая ў Славакіі. Я туды прыйшоў у турму першы раз, гэта вельмі добра памятаю. Такі, знаеце, такое пачуццё, што вот мяне там праглядалі, ўсё так, ну, вот, это ўсё было вельмі сур'ёзна, да, там, як бы, там нічога пранесці нельга, зразумела. Вось. І ў нас у гэтай турме, як бы, як парафія афіцыяльна зарэгістравана, і ксёндз там можа вот, і хрысціць, і біжмаванне таксама там удзяляе, так біскуп прыязджаў. Усе святая імша там, і споведзі, ну, вельмі такі вот, скажем, брама Божай міласэрнасці для гэтых людзей, па сэнсе. І быў там адзін хлопец, які атрымаў 12 гадоў пакарання. Так, это вельмі шмат для малалеткі, гэта вельмі шмат, там это максімальна. Так, калі б ён быў з 18 гадоў, ён бы атрымаў 24 гады, то есть гэта 2 разы болей, альбо у нас пажыццёвае нават, альбо і смяротнае пакаранне ў Беларусі. За забойства? За забойства, так. І проста якім спосабам гэта было, вось, таму розныя там былі злачынцы, так, малалеткі, розныя. Але ведаеце, што вот, калі я першы раз туды прыйшоў, я не ведаў, кого, я ніколі не мог пытацца, гэта не было ў маіх гэтых, і я не мог пытацца, у кого якія злачынствы, і мне гэта не цікавіла. Я не хацеў мець нейкія такія, скажам, погляды на гэтых хлопцаў, такія, вот, знаеце, такія вот, ну, предрасудкі нейкія, да. І я бачу першы раз гэтага хлопца і не ведаў, што ён зрабіў, і ён там, і як міністрант. Домінік Савіо. Я сабе кажу, што ён тут робіць, гэты хлопец? Мы выйшлі з турмы, кажу, слухай, ксёндз, ну, отец Юра яго завуць, то есть святар, з якімі хадзіў наш сабрат. Што ён тут робіць? Гэты хлопец. І мне распавёў, я быў просто в шоку. Да. Мне гэта кранула, вот, як гэты чалавек у турэмным, у гэтым, скажем, такіх абставінах, як ён себе, як ён змяніўся нават, так. Так атрымалася, што вот я з'ехаў у Славакію, і якраз такі выйшаў з турмы. Так. Мы ў кантакце, так, з некаторымі з імі гэтымі хлопцамі. Гэта, ну, гэта ўвогуле таксама вельмі спецыфічнае служэнне. Так, з малалеткамі, разумееце, гэта, напрыклад, што мы робім цяпер? Да? Не я, што гэта робіць гэты сабрат. Я быў 3 гады, яму дапамагаў, я бачыў усе ягоныя планы. І хлопцы, калі выходзяць з турмы, гэта сапраўдны крызіс. Так, бо ў турме больш-менш, так, нешта там ёсць, што паесці, парадак нейкі, так, каму трэба ў школу, ідзе ў школу, так, мы таксама тут ездзілі на заняткі, праводзілі. Але пасля турмы гэта крызіс, так, бо сем'і розныя, так, у некаторых увогуле іх няма, і ўвайсці ў нармальнае жыццё, вот проста так, такі пераход пэўны, так, вот гэта быў крызіс. І гэты сабрат зрабіў цяпер што?
Ён вельмі доўга змагаўся, каб быў такі дом на паўдарозе, так названы. Так, што хлопцы выходзяць з турмы, яны ў нас там 3 гады ў гэтым доме жывуць. Такі дзіцячы дом, як бы, вось так, для такіх хлопцаў з турмы толькі. Ён дапамагае ім. Так, там ёсць кухня. Так, проста вы разумееце, што калі хтосьці трапляў у турму ў 14 гадоў і выходзіць у 24, ён за гэтыя гады ніколі не трымаў нож у руке. Ён ніколі не бачыў дзяўчыну. Так. І проста адукацыя, так, і псіхалагічная, і волі гэты плаўны пераход павінен быць сапраўды такі, скажем, кіраваны з некім. Не можна іх проста кінуць у ваду, скажуць, рыбка плыві. Так. Не трэба быць таксама наіўнымі, так, што там трэба, каб сапраўды быў плаўны пераход, адукаваны, так, са спецыялістамі, з псіхолагамі, таму што гэта вельмі складана. Ну, такая турма, так. Яна не выхоўвае, так, яна проста закрывае дзверы і потым выпускае, але не ўсе ведаюць, што, скажем, з крыламі лятаць такімі. Ось. Чым вы узбагаціліся за гэты час? Ну, што вы вынеслі? Так, 3 гады там, конечно, для мяне было вельмі багаты вопыт, так, не толькі у служэнні з хлопцамі, так, з гэтымі, з якімі я быў, але проста ўвогуле такое, знаеце, вот распазнанне таго, чаму яны там. Так, это заўсёды праблема сям'і, звычайна. Это не праблема тых хлопцаў. Так. Это таксама такая проста вот распазнанне таго, як працуе нават проста ў дзяржаве, сістэмныя такія, ведаеце, гэтыя настаўленні. Проста шмат. Я навучыўся, напрыклад, ад гэтага нават святара нашага, так, сабрата Юрыя, які проста сапраўды ахвяруецца вот проста ўсяго сябе, таксама можа без нейкіх відавочных, без нейкіх вялікіх плёнаў, так, які проста ахвярна, вот, як гэта зерне, так, ідзе туды, шукае гэту авечку, якраз такі, яка страцілася. Такі сапраўдны сімвол Божай міласэрнасці, да, што Бог уваходзіць і туды, так, што Бог уваходзіць туды. Но потом і з гэтымі хлопцамі, ведаеце, з некаторымі ў кантакце дагэтуль. Так, пасля турмы мы проста спісваемся і сазваніваемся. Вось, як гэта проста складана маладому чалавеку цяпер, асабіста ў такіх жыццёвых абставінах, знайсці шлях. Так, знайсці некага сябра, так, якому можна проста давяраць нават. Я помню, калі прыйшоў тут таксама адзін з першых разоў, яны не ўсе мне падалі рукі на пачатку. Так, бо там проста ёсць свае правілы. Турма гэта свой горад, так, гэта такія свае правілы, свае законы. Вось, не ўсе падалі мне руку. Так, я думаю, блин, што такого? Я наоборот хацеў з кожным. Яны проста мяне правяралі, так. І вот калі заходзіў некаторыя аддзелы, яны ў нас былі раздзеленыя па аддзелах, там нарказавісімыя, так, цыганскі аддзел таксама. Увогуле там была большасць цыганаў, вось, малалетак. Вось, толькі потым яны зразумелі, што я сапраўды ад шчырага сэрца прыходжу да іх, каб проста з імі быць, так, каб ім дапамагчы. Каб з імі проста... Я з імі там і на гітарамі спявалі, так, асабліва там з цыганамі, там усе гэтыя іхныя песні. І да сакраменту іх рыхтаваў. Таксама это вельмі моцны момант, які мне застаўся. Так, адрыхтаваць у турме, так, зразумела, што ўсе мы грэшнікі на сакраменты. Вось. І проста нават за тымі людзьмі дзяліцца. Так, і на мяне вельмі паважалі, знаеце, за што? Адзін раз вот такая гісторыя звычайная, простая. Я рыхтаваў на споведь, і прыйшло 80 чалавек, уявіце сабе. Так. Я думаў сабе, які веруючыя. Яны не прыйшлі, таму што хацелі рыхтавацца, можа там 5 чалавек. Усіх. Просто змяніць атмасферу. І я сабе, знаеце, думаў, я пачаў размаўляць з імі, рыхтаваць, так, прачытаў ім падабенства пра міласэрнага айца. Да, вот, так традычна, так, пачнём прыгожа. І гляджу, што мне немало хто слухае, што гэта проста не цікавіць. Так, проста не цікавіць. Я думаю, што рабіць цяпер? Так. І я казаў, так скажем, з такой нейкай пэўнай традыцыі, трэба ж сказаць, трэба падрыхтаваць, можа, хто там кране сэрца. Вось, і падымаецца адзін мужчына, якога кажуць у турме з блатных, адзін такі з блатных, падымаецца і кажа, знаеш што, а нам усё роўна, так, на твайго Бога, але цябе мы паважаем. І ён толкнуў такую вот рэч на такую прамову, і ён сказаў, ты беларус, і ну ўсё пра мяне ведалі. Ты прыехаў сюды да нас, так, ты ходзіш з нас у турму. Я для некаторых быў як сын для гэтых старэйшых мужчын асабістаў, так? Кажа, я б ніколі там ці ў суботу, ці ў нядзелю, ці ў пятніцу, калі я хадзіў, я б не пашоў у турму. Так, ты проста кажа, вот для мяне гэта быў такі момант, так?
Можа, цяжка было гаварыць ім пра Бога, так, і даць пасмакаваць трошку добрай Божай дабрыні. Так, гэта быў для мяне вельмі вялікі сэнс. Так што Бог нават пра мяне, такога малога хлопца, які там я прыходзіў, нездольны, так мне здавалася, вот рыхтую на споведь, а ніхто мяне там не слухае. Усё ж такі гэты прыклад для кагосьці быў вельмі моцны. Так. І гэта проста як я кажу, Бог мог даць пасмакаваць і праз мяне, так, сваёй дабрыні і таго, што Бог хоча быць з імі там, так, хоча проста прынесці чагосьці добрага. Ну. Так, дыякан Марк, я вам одно пытанне задам такое трошкі філасофскае, добра, але так час абмежаваны, памятайце пра гэта. Як вы ставіцеся да зла? Так. Зло гэта, конечно, пытанне, вельмі шырокае. Добра, вы сказалі пра час. Так, яно існуе, так, тут няма чаго казаць. Так, і выбар перад чалавекам ёсць. Мы, як людзі, кожны з нас можа выбраць, так, адно ці другое. Я ставлюся да яго так. Мы не можам крытыкаваць людзей, так, якія выбіраюць зло, это іх свабодны выбар. У пэўным сэнсе нават Бог гэта рэспектуе, так. Пэўны рэспект, скажам, да нашых асабістых свабодных дзеянняў. Так. Бог нікога, скажам, сілай не прыцягне да сябе і нікога не дарве ад зла. Вось. Тут няма большага чаго казаць. Вось. Кажу, што ў кожнага ёсць пэўны свая свабода, якая вельмі моцна ў гэтым, скажам, усім гуляе. Так. Крытыкаваць такіх людзей, альбо сказаць, што Бог іх цяпер пакарае, так, мы не можам, бо некаторыя нарадзіліся ў такіх абставінах жыццёвых, напрыклад, цыганская моладзь, і для іх можа было нармальна красці. Ось. Альбо тыя, якія цяпер знаходзяцца ў турме, так, яны проста прапітаны злосцю нават, так, і такой, скажам, несправядлівасцю, якую яны хочуць неяк інакш, так, неяк інакш перадаць нават таксама. Ну, гэта вельмі вялікае складанае пытанне. Вот. Такая гісторыя ёсць вельмі каротенькая, так, пра тое, як Бог карае. Так, это адна з маіх любімых гісторый. Уявіце сабе, была такая жанчына, гэта было ў Японіі, быў перанаслед касцёла, яна ўвайшла ў касцёл, яна адкрыла табернакулем, дарахранительніцу, дзе найсвяцейшы сакрамент. Яна рассыпала гэта, яна была такой заядлай атэісткай. Вось. Яна была цяжарная. Уж такі 6-й месяц ужо такі добры жывот я быў. Яна гэта рассыпала, пачала плюваць, так, таптаць і казаць: калі ты ёсць, пакарай мяне на маім дзіцяці. Так, это вельмі моцна. Это вельмі моцна. І ўсё, хто там быў, атэісты, трошку так забаяліся, а калі Бог ёсць. Ось гэта гісторыя пра то, як Бог карае. Так. Што было потом? Так, я пераскочу, каб, скажем, не распавядаць усю гісторыю. Нарадзіўся хлопчык. Так. І думалі, што народзіцца нейкае дзіця, скажем, трошку такое, хворае, так, фізічна альбо неяк. Усё ж такі нарадзіўся здаровы хлопчык. І нават некаторыя падумалі: Бог не пакараў, значит, Бога няма. Ну, і хлопчык рос, і знаеце, што за тых хлопчыка стаў? Стаў святаром. І гэты святар, які распавядаў мне гэту гісторыю, кажа: вось так нас карае Бог міласэрнасцю і любоўю. Так. Таму зло ў пэўным сэнсе, можам сказаць, можа быць, так, брамамі да Божай міласэрнасці. Так, гэта можа вельмі гэта можа вельмі такі адважнае слово, яке я цяпер кажу. Вось, але Біблія кажа: там, дзе памножыўся грэх, яшчэ болей Божая міласць. Так, нават калі паглядзім на Італію як такую, так шмат граху там. Сапраўды, шмат граху. Мафія нарадзілася там. Просто там стока ўсяго, а так шмат святых. Так. Таму так, пра зло. Добра, дзякуй вялікі. Ну і давайте паглядзім на Італію. Гэта наступны наш пункт. Гляжу, што так, Азербайджан пакуль што не будзем чапаць. Добра. Вось Італія, гэта апошняе ваша, так, месца? Гэта апошняе служэнне. Служэнне. Павядзіце, як туды патрапілі? Таксама цікава. Да, ўсё так это, скажем, складалася вот по Божаму провіду неяк. Так, прыходзілі прапановы, на якія проста вот я быў неяк там блізка заўсёды і адчуваў, што патрэбу трэба ісці. Таксама была ў Турыне. Я атрымаў на пачатку я хадзіў у дыяцэзную такую парафію, дзе ты проста дапамагаў, скажем, традыцыйнай парафіі. Вот апошні год я быў у араторыі Сан-Луіджі, так, гэта араторый, які заснаваў святы Ян Боско, яшчэ наш другі араторый, які ён заснаваў.
І цяпер там ёсць супольнасць, так, братоў, якія займаюцца імігрантамі, так? Таксама хлопцамі малалетнімі. Там іх максімальна можа быць 14 чалавек, бо так паскладаны дом, так, і гэта месца. І гэта, пэўна, сэнсе такі вот, ну, такі інтэрнат для гэтых хлопцаў, як яны да нас пападаюць. Так, гэта, конечно, гісторыі, пра якія можна пісаць кнігі. Так, гэтых хлопцаў з розных краін, Афганістан, з Афрыкі, там проста з Кеніі, Самалія, Турцыя, албанцаў шмат было таксама за гэты вот год, што я бачыў. Ну, проста шмат. Так, ад чаго хлопцы бягуць, чаго яны прыходзяць у Італію, як яны там, ну, апынаюцца. Некаторыя бягуць ад голада, так, некаторыя бягуць ад вайны, некаторыя бягуць ад смерці. Вось. Напрыклад, была такая вот апошнія 3 хлопцы, які да нас прыйшлі. Яны былі з Афганістана. Так, гэта не было вот цяпер апошні час. Цяпер Афганістан, так скажем, усе чуюць пра гэта, але гэта было трошку раней. І ўсё ж такі, ну, сітуацыя была там, якая была, і яны уцяклі, бо іх было 7 чалавек. Яны некалькі месяцаў ушлі, калі не памыляюся, у Малдову. Там селі у фуру нейкую, не папрасілі, а недзе там схаваліся ў гэтай фуры, знізу сверху. Вось, і даехалі да Турына. Вось так. Кіроўца пачуў нейкі шум, ён зразумеў, што там нехта ёсць. Ён пазваў адразу міліцыю, і так нашлі гэтых 7 хлопцаў. У дваіх былі такія добра адмарожаныя ногі, такія пухлыя, да? Я толькі першы раз бачыў ввогуле, бо гэта быў люты месяц. Канешне, у італьянская зіма не такая, як у нас, так, але было там 5 ступняў, 5 гэтых. І нам адправілі 3. І гэта яшчэ не ўся драма, скажем так. Мы іх пыталіся, чаму вы тут? Так, яны проста зрабілі так от з рукі пісталет і казалі талібані, так. І вот так яны у нас апынуліся. І драмы не канец таму што яны у нас пабылі 2 тыдні, трошку залячылі ім гэтыя ногі, пакармілі, і яны ўцяклі апять. Вось гэта драма. Вось гэта драма, таму што яны ўцяклі да іх Францыя і Нямецчына, гэта такое штосьці вот як проста рай на зямлі. Так. Чаму так, мы не разумеем, гэта добра, але нейкая такая вот, скажем, хваля інфармацыі, што там добра, яны проста гэта чуюць і ідуць. Ось. А астатныя хлопцы, якія там у нас з розных гэтых краін, і яны знаходзяцца у нас да 18 гадоў. Так, яны там павінны атрымаць адукацыю, таксама псіхалагічную дапамогу. Мы там з імі таксама вось, ну, скажем, мы там з імі такі от проста як айцы ў пэўным сэнсе, так, варам есці разам, так. Я вот што рабіў нядзелю, я варыў ім есці у нядзелю. Так, я проста быў такім поварам. І, можа, пра Бога я з імі таксама казаць аж так не мог, бо гэта былі, ну, это была мусульманская моладзь. Так, яны трымаліся, напрыклад, рамадану, так. І для мяне гэта было цікава бачыць, як гэта хлопцы проста не ядуць, не п'юць, да, пакуль сонца не сядзе. І я казаў сабе так, я говорю, Господи, ну вот я не могу про тебе казаць, але добры абед зраблю, да, і дам ім просто пасмакаваць, ну, да, што ты зноў добры, так, што ты добры. І я рабіў там і першае, і другое, і салодкае, так, і ўсё, што мог. Італьянская кухня? Ну, не, знаете, что не. Потому что они были тем, что они не итальянцы. Например, албанцы, вот, они любят то, что мы. Так вот, бульбочки так более, так, такое жирненькое, оладочки некие такое. То, что итальянцы не ядуть принципиально. Ось. Ну, конечно, и пасту робили итальянскую так само, бо они уже там. Але, скажем, контекст, в яким вони знаходяться, коли вони самі трошку аддадуть самі сябе у гэта, скажем, выхаванне, якое мы прапануем, ну, іх там усе браны адкрытыя, так, яны атрымаюць і дакументы, і адукацыю, і некае проста вот жыццё, так, дзе можна жыць, жыллё, дзе можна працаваць, так, але таксама, зноў кажу, трэба працаваць над гэтым, так, над самім сабой адкрывацца, гэта проста з неба не падае, так, але магчымасці там ёсць і даволі вялікія, я б сказаў, для іх, вось. Што для вас там сама складана, вось, з мігрантамі менавіта працы? З мігрантамі, ну, знаете, самае складана, калі хтосьці не хоча. Да, вот ты хочаш даць ім дабрыні, а ён не хоча. І гэта, конечно, все тут, як пан Бог робіць, так, тут я не магу моцай, я гэта не прынясу. Так, я просто не магу несці святло там, дзе дзверы зачыненыя. Так. Я не умею хадзіць праз дзверы, як Христос зачынены яшчэ. Вось. Ну, гэта, конечно, вот, ну, гэта
гэта складана, так, гэта складана, таму што ты разумееш, што ты нясеш добро чалавеку, і гэтага не прымае, так, і просто па-іншаму я зрабіць нічога не магу, так. І гэта просто застаецца так. Так, як бы гэта банальна не гучала, гэта застаецца так. Можа потом, так, ён гэта зразумее, можа калісьці, пра гэта ўспомне. Але гэта, конечно, страчаныя гады, у пэўным сэнсе. Вось. Ну, але гэта так. Добро, яно не ідзе сілай эмоцый, так, нікуды. Таму так, гэта сапраўды вельмі складаныя. Так, таму што калі хочаш дапамагчы, так, але не можаш. Таму што вот просто зачыненыя дзверы. Так, ну, такое у нас крыху традыцыйнае пытанне пра натхненне. Я ведаю, што вы адкажаце, што Бог натхняе, але ўсё ж такі у праявах зямнога жыцця. Конечно, Бог натхняе. Так. Але мяне як салезяніна натхняе моладзь. Так, перш усяго. Чаму я гэта ўсё раблю, вот, ну, і чаму такая харызма наша, так, нас запальвае якраз такі гэта энергія моладзі. Так, і мы не можам стаць на месцы проста. Таму што вот, ўсё рухаецца, і мы рухаемся разам з імі, так. Таму вот у нас тут нават у Беларусі, я бачу, нас вельмі мала братоў, не шмат, так. Але просто такі движ пастаянна, так. Ну, таму што ёсць пэўная патрэба. Так, моладзь такая, нажывая. Яна не будзе з вамі сядзець доўга, так. Яны просто не могуць сядзець. Трэба штосьці з імі рабіць. Ось. Ну, таму, ну, першае, конечно, Бог, так, але моладзь мяне натхняе вельмі, як салезяніна моладзь. Вот іхная энергія, якая просто сапраўды як такі вот просто імпульс, да, такі толчок, які просто ну, наперад кліча і ось дае пэўную, кажу, энергію, просто моц нават штосьці рабіць, так, нейкі сэнс. То бок уявіць сабе салезяніна, который будзе бурчаць: ох, это маладзёж, немагчыма. Немагчыма, не трэба так. Можаце ўбачыце, так, але не наша. Не ваша, ясна. Ну, вось у мяне яшчэ такое пытанне ўзнікла, што ці вы не плануеце напісаць кнігу? Таму што вось вы так сказалі, што гісторый столькі, што іх вот можна там Можна, конечно, напісаць, што хочаце, так, але ну, трэба пана запытацца, Бога, так, бо кніг напісана шмат. А гэта, конечно, і час, гэта павінна быць і натхненне Духа Святого, я б сказаў, так. І час павінен быць на гэта, так, бо кніга гэта ці, ну, гэта, конечно, вельмі такі, ну, таксама намаганне гэтага зрабіць. Можна было бы, але яшчэ за малады. Так. Але матэрыял ужо хапае, так? Хапае. Я вяду такі свой дзённічак, так, такі дзённічак свой маленькі. Вось, і там калісьці штосьці там так напішу, так, такія памятачкі просто, так, бо гэта, конечно, вопыт такі адкладваецца, гэта сапраўды, ну, адкладваецца сапраўды перш усяго ў сэрцы, так, таму што фармацыі такое служэнне, якое мне Бог падараваў, я могу толькі гэта так сказаць, бо некаторыя, напрыклад, вучацца ў семінары толькі там па кнігах, так, а я атрымаў канкрэтна і мог пажуваць, так, і просто такія складаныя абставіны і розныя сустрэчы розных людзей, і гэта, конечно, ўсё расшырае сэрца, так, перш усяго, расшырае сэрца. Я думаю, што наоборот будзе сэрца такое, знаеце, змучанае. Так, а вот здаецца, што Бог дае такі дар, што ўсе туды могуць неяк увайсці, так, бо ён там. Ну. І вось гэта, конечно, расшырае сэрца ўсё. Ну, а кніга, калі не ведаю, такое пытанне. Ну, але блакнотик, нататнічак ёсць. Нататнічак ёсць, так. Ну, добра. Скажыце, калі ласка, што далей? Ведаю, што зараз ужо злятаеце з Беларусі, так? Так, атрымліваецца, ну... Так шмат гадоў я ўжо, скажем, вот пачатковай фармацыі, так, ужо 11 год прайшло, я самі 11 год. Такая вот другая школа у нас у Беларусі. І шмат усяго адбылося, але ўсё ж такі вот, я б сказаў, што Бог не стамляецца здзіўляць. І наступным годзе я павінна выехаць у Рым на дальнейшае такое навучанне сваё. І не ведаю, што мяне там яшчэ чакае, сапраўды не ведаю, так, і якое служэнне будзе, так, ці я буду яго шукаць сабе сам, ці мне хтосьці штосьці запрапануе, так, можа, зноў Бог здзіўляе заўсёды. Не ведаю. Тут я такі, скажам, ужо ў Божай рукі гэта даю, калі гэта ад Бога, хай гэта ўзмоцніцца, калі не ад Бога, хай рассеецца. Вось, а што там будзе, паглядзім. Ну, але павінны ехаць у Рым. Буду прасіць папу Францішка, каб прыехаў у Беларусь. Вось, паглядзім, так. Ну, але страху няма, так? Страху няма, ну вот ёсць давер, так, бо гэта ўжо не першы раз, знаеце, за гэтых вот нават 11 гадоў я вот кожнае лета не быў на тым самым месцы, так,
постоянно не штосьці новае. І па-чалавечы, конечно, хочется ўжо так вот просто дзесьці. Хочется? Хочется ўжо так, да, хочется ўжо так дзесьці сесці, знаеце, быць з людзьмі, бо з людзьмі і даць ім штосьці больш, як 3 месяца, як год, як 2, так, ну хаця бы 5. Таму што гэта вельмі цяжка прыязджаць, аддаваць людзям і потым ад'язджаць. Так, і там будуюцца адносіны, і потым зноў трэба іх, скажем так, ад'язджаць, быць далёка. І гэта, конечно, вельмі складана. Так па-чалавечы. Вось, ну, але Христос так бегаў туды-сюды па гарадах. Вось, нёс радасную навіну, таму бачу гэтым сэнс. Дзякуй вялікі, наш час выйшаў, як бачыце, вельмі Всё. хутка, як заўсёды, так. Ну што, вам пажадаць добрай дарогі. Дзякуй вялікі. І прашу ў малітвах, так, маліцца за мяне. Дзякуй. Смаргонь асабліва. Так, З Богом. З Дзякуй Богом. вам за сустрэчу. дзякуй вялікі яшчэ раз. Місійны касцёл.